Высокая – самый заходний город Беларуси. У 5 километрах ад яго праходзіць дзяржаўная граница з Польшчай. Город невялікі, плошча 560 гектараў, колькасць жыхароў крыху больш за 5000. Высокая мае багатую гісторыю і выклікае цікавасць у турыстаў, аднак добраўпарадкаванасць яго яшчэ да нядаўняга часу пакідала жадаць лепшага. Правядзенне абласнога фестывалю кірмашу дажынкі 2018 у Высокім паспрыяла некатораму абнаўленню горада. У яго цэнтры з'явілася новая плошча, пераўтварыліся шэраг сацыяльна значных аб'ектаў. Тады ж узнікла і рашэнне стварыць новы генплан Высокага. Мы приняли решение, что нужно обновить градостроительную документацию, чтобы видеть перспективу развития населенного пункта. Чтобы мы знали, где нам развивать индивидуальное строительство, где нам развивать многоквартирное, где необходимо и есть потребность в школах, садиках, как развивать нашу промышленность, торговлю и все остальное. У генплане закладзены і прамысловыя зоны, і зоны адпачынку. Плануюцца кварталы шматкватэрнай забудовы. Яна, дарэчы, прадугледжвае камфортнае для пражывання асяроддзе, 5-этажнае будаўніцтва з дварамі свабоднымі ад машын, паркоўкі толькі звонку кварталаў. Будзе развівацца ў Высокім і сядзібная забудова. Основной упор возле областного города мы будем ставить на то, чтобы нам развивать, закрывать потребность в индивидуальной жилой застройке. Граждане хотят строиться, расстояние от областного города небольшое. В принципе, те участки, которые будут представляться гражданам, в том числе и с аукциона, вполне могут и жители областного города там получить либо приобрести. Дарэчы, некаторыя рашэнні, якія ёсць у генплане, ўжо рэалізуюцца. Так ужо вядзецца будаўніцтва аб'язной дарогі, якая дазволіць разгрузіць Высокае ад транзіту велікагрузнага транспарту і тым самым зробіць пражыванне ў ім больш камфортным. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».